Добрый день, шановные сябры, вы слухаете рубрику «Литературный понеделок». Сегодня с вами я, Виктория Курыліна. У гости до нас прыйшоў член Союза письменников Беларуси, аўтар 7 паэтычных зборнікаў, якія называются «Прадчуванне вясны», «Адлюстраванне душы», «Носьбіт», «Прасцяг», «Рэфлексія шчырасці», «Мой светлы шлях» і зборнік гумарыстычных вершаў «Час вяроўкай не прывяжаш». Лаўрэат многіх прэстыжных літаратурных конкурсаў, у тым ліку «Радзіма моя дарагая», да стагоддзя Алеся Бачылы, удзельнік вялікіх літаратурных свят, ганаровы госць Дня беларускага пісьменства, кандыдат сельскагаспадарчых навук, што, мне здаецца, бывае вельмі рэдка сярод пісьменнікаў, Генрых Францевич Тарасевич. Генрых Францевич, добрый день. Добрый день, шановная Виктория. Добрый день, шановные радиослухачи. Мне вельмі прыемна, што мяне сёння запросили. І вось я так мяркую, што сягам гэтай часіны, як мы тут будем размаўляць, у нас атрымаецца шчырая размова. Ну і я пастараюся пачытаць вершы, штосьці выканаю з сваіх аўтарскіх песен. Ну і калі будуць у Вікторыі да мяне там яшчэ якія пытанні там пра жыццё, творчасць, чаго я яны абавязкова будуць, ну, Генрых Францевич, бо нашы госці гэта сюрпрыз, падарунак для нашых слухачоў, і, канешне, заўсёды хочацца пазнаёміцца бліжэй з сучаснымі беларускімі аўтарамі нашымі. Ну, я шчыра дзякую вам, Вікторыя, за такі камплімент, і я пастараюся, кажуць, апраўдаць давер. Генрых Францевич, ці з маленства вы былі такім творчым? Пісаць я стаў больш-менш сур'ёзна. Ну, можа, дзесьці пасля заканчэння аспірантуры вось адчуў я, можа, патрэбу ці што, ці нейкі там, внутренний призыв. Аспірантура якога універсітэта, давайте нагадаем? Ну, я закончыў, до речі, з червоним дипломом Литовської сільськогосподарчої академії у Каунасі. Ну і я вже так само, як був студентом, так доволі серйозно, як може займатися студент науковою працею. Скажімо так, я отримав там знов такі серйозні узнагороди. У мене був диплом з студентської праці. Ну і, як кажуть, я вже відчув ось смак цієї наукової праці. Ну і одразу після закінчення цієї навчальної установи вищої в Каунасі я поступив у науково-дослідчий інститут глібознавства і агрохімії. Ну і вось у гэтым інстытуце я напісаў і абараніў яшчэ ў савецкі час. Гэта мне тады было 28 год, дысертацыя. Ну і лічу, што гэта таксама такі вельмі для мяне важны паказчык, бо я ўсё гэта дабіўся сам. Як ваше навуковае жыццё перацякло ў творчае, раскажыце? Ну тут, як кажуць, усё пераблыталася. Вельмі цяжка сказаць, што першасна, што другасна, бо навуковы працэс гэта ж таксама такі вельмі творчы працэс. І калі так ужо, шчыра кажучы, написать на добрый артикул там, ці увогуле науковую монографію. Это, во всякім разе, не легчэй, чым, скажем, написать книжку вершу. І неяк уже вось пасля заканчэння аспірантуры, вось гэта быў 86 год, нейкія такія ўжо вось атрымаліся пазывы вось штосьці пісаць. Ну і тады радыёслухачы такого больш сталага ўзросту павінны памятаць, што гэта былі такія часы так называемай перабудовы. Вось. Ну і тады, як пачалося, можна сказаць, без перабольшвання духоўнае адраджэнне нацыі, сталі все шукаць свае гістарычныя карані. Ну і вось, як, скажем, я вось сам нарадзіўся менавіта вось у такой мясціне, дзе і былі такія вельмі цікавыя гістарычныя карані на мяжы Літвы, Польшы, зараз Беларусі. Ну дык гэта, кажуць, зерне упала на урадлівую глебу. Раскажыце дакладней, дзе вы нарадзіліся? Я нарадзіўся ў мястэчку Новы Двор Шушынскага района Гродзенскай вобласці. І вось такі прыклад, што ўжо ў 1480 годзе у нас была каталіцкая парафія і ўжо дзейнічаў касцёл. Не ўсе цяперашнія райцэнтры маюць такое, скажем, дату нараджэння. Ну і яшчэ хацеў бы дадаць, што яно ў свой час мела магдэрбургскае права. Там я вось нарадзіўся ў 1960 годзе. Ну і там жа скончыў мясцовую сярэднюю школу. У нашай школе ў той час быў такі вельмі моцны, я лічу, калектыў настаўнікаў. Яны былі такія ўжо вопытныя ў сваёй прафесіі людзі, і ў той час не было цякучкі кадраў. Ну і я лічу, што я атрымаў добрыя веды. Нават такі прыклад, што у нас заканчивала мой 10 А клас хіба што 33 вучні, і большая палова з іх атрымала вышэйшую адукацыю. Ну, скажем, для сельскай школы гэта, я думаю, што не кепскі паказчык. Я ведаю цікавую
гісторыю пра Алаізу Пашкевіч, цётку нашу знакамітую беларускую пісьменніцу. У 15 гадоў вы упершыню трапілі на свята, прысвечанае ёй. Это ваша зямлячка, суседка. Это суседка, это там, зусім недалеко от моего местечка. Мое местечко Новый двор, а это Старый двор. Где она народилась? Так, где она народилась и где она похована. Калі ехаць з сталіцы на маю малую радзіму, то адзін з такіх шляхоў это якраз можна ехаць праязджаючы якраз каля месца, дзе пахавана Алаіза Пашкевіч. Дык я часцяком на гэты шлях і выбіраю, каб прыпыніцца там, зайсці там, пакланіцца сваёй знакамітай зямлячцы. Насамрэч я вельмі добра памятаю, як ладзілася свята 100годдзя з яе нараджэння. І тады вельмі было такое з пункту гледжання мяне такого хлапчука 15гадовага, вельмі такое было шыкоўнае, цікавае свята, было вельмі шмат гасцей, артыстаў з Мінска. Вельмі добра памятаю, выступала у той час вельмі папулярная Тамара Раеўская. Вельмі такі склад удзельнікаў, мерапрыемства быў вялікі і цікавы. Людзей, дарэчы, таксама было, мне так здаецца, што некалькі тысяч. А вось зараз так уже будзе уже у хуткім часе 150годдзя з яе дня нараджэння. Час на месцы не стаіць. Ці ёсць у вашай творчасці і ці шмат іх твораў пра родную землю, про мястэчка, где вы народились? Конечно же, есть. И, конечно же, я думаю, тут я ничем не адрознюся там от іншого якого поэта, бо кожны поэт, он же присвячае вельмі шмат твораў менавіта свайму роднаму кутку, дзе ён нарадзіўся, дзе ён рос, дзе ён атрымаў сваё стаўленне і, скажем, пачынаючы з венка сонетаў, маё юнацтва, там я опісваю свае школьныя, юнацкія, і потым, і студэнцкія гады, можа там, скажем, здаецца, што это не такі вялікі па аб'ёму твор, но тым не менш 15 сонетаў атрымалася размясціць тое, што я хацеў сказаць пра свае родныя мясціны. На памяць мне прыйшоў такі верш, зараз я яго і пачытаю. Недалёка ад Чыжоўкі ёсць мястэчка Новы двор. Там катэджы кожны лоўкі ладзіць нібы на падбор. Там і цешчыная дача, дом яшчэ таксама той. А магло ці быць іначай, цешча ж мае гонар свой. Да зямлі на выхадныя, мимо шильды Новый двор, не поедет, дык сэрца ныя, нас французским шіць мотор. И от литр успомины, что на шильде захотять, льются полной ручаиной, их без жалю не принять. Недзе там, каля границы Беларуси и Литвы, ёсць куток святой землицы, молодости островы. Те ж самые палетки, те ж самые лесы, той же водороду раскветки, тых же птушек голосы. Новый двор, местечко лесу, моего росту бераги. Горы шчасця, роспач розум, маці вобраз дарагі. Там я стаў адданы Богу, моц адчуў яго святла, і адтуль пайшоў дарогу да Христа, далей ад зла. Такі цудоўны верш, які напоўнены любоўю. А калі вы сталі менавіта пісаць, аб чым былі вашы творы першыя? Мне здаецца, што, можа, першыя творы і былі так, яны былі прысвечаныя сваім караням. І, конечно же, як я яшчэ быў маладым чалавекам, конечно, я пісаў пра каханне, пра шчырыя ўзаемаадносіны між людзьмі. І, конечно, так атрымалася, што я пісаў, як мне здаецца, даволі многа вершаў так званай філасофскай лірыкі, даволі много вершаў пра жыццё з Богом, адносіны да Бога, адчуванне яго, і ўсё, што з гэтым звязана. Вы пачалі пісаць і займацца літаратурнай творчасцю, але працягвалі вы працаваць у навуцы. На што вы разлікоўвалі, калі можна так сказаць, і ці жадалі мець менавіта творчы працяг сваёй дзейнасці прафесійнай? Ведаеце, конечно же, я працаваў найперш, скажем так, у навукова-даследчым інстытуце, як абараніў дысертацыю. І так сталася, што мой апошні год, то бок трэці год аспірантуры, ён якраз атрымаўся ў 1986 годзе. Гэта якраз год Чарнобыльскай катастрофы. І тады па завяршэнні вучобы ў аспірантуры у нашым навукова-даследчым інстытуце была сфарміравана лабараторыя сельскагаспадарчай радыялогіі. І тым больш, што часткова моя дысертацыя, она была прысвечана вывучэнню фотосінтэза. А фотосінтэз, ён, як кажуць, не можна
вывучаць без фотосінтэтычнай актыўнай радыяцыі. Ну, это, конечно, зусім іншая радыяцыя, но все-таки некія там, ну, падыходы ёсць агульныя. Ну, я вось, ну, атрымаў размеркаванне ў гэтую лабараторыю, ну, і вось стаў працаваць у лабараторыі по змяншэнню наступстваў чарнобыльскай катастрофы. Гэта было вывучэнне пераходу радыонуклідаў з глебы ў расліну, потым прадукцыю, што ўжывае чалавек. Мы рабілі вось першыя карты радыактыўнага забруджвання ацэзіем, 137 стронцыем, 90-м. Такія яшчэ было ў той час даволі актуальна рабіць карты гамафону. Ну і так я працаваў, ну а потым мне, ну, так хіба, скажем, заўважылі. І вось у 30 гадоў я ўжо стаў учёным сакратаром па праблемах радыялогіі. А тады яшчэ быў Савецкі Саюз. У нас тады было такое вось заходняе аддзяленне ОСКНИЛ. Ну, то бок заходняе аддзяленне сельскагаспадарчай акадэміі навук Савецкага Саюза, скажем так. Потым уже як распаўся Саюз, гэтыя все такія, скажем так, чыноўнічыя структуры былі арганізаваны ў міністэрстве сельскай гаспадаркі. Ну і я уже працаваў, скажем так, чыноўнікам ад навукі. Конечно, на хлеб и до хлеба мне, конечно же, приносила моя праца. Ну, я ж працаваў потым не толькі ў Міністэрстве сельскай гаспадаркі, но я яшчэ працаваў і ў Міністэрстве па надзвычайных сітуацыях. Ну, это таксама было звязана з ліквідацыяй наступстваў чарнобыльскай катастрофы. Ну, і працаваў у палаце прадстаўнікоў нацыянальнага сходу. Карацей кажучы, на самой справе... была для душы. Ну, так, это былі такія, ну, я лічу, сур'ёзныя пасады. А творчасць, ну, насамрэч, она была для душы. Ну, але ведаеце, што я так вось пісаў даволі шмат, як кажуць, у стол, але я все-таки разумеў, што гэта рефлексія такія я пісаў сам, ну і не толькі ж пісаў, но і знаёмся з творчасцю других паэтаў. Ну, я разумеў, што гэта вершы, як мінімум, яны не дрэнныя, так што ўсяму свой час. І ўжо потым, якіх там ўжо назбіралася дастаткова, каб выдаць кніжку там другую. Ну, я гэта вось і зарабіў. Ну, і вось, дарэчы, я хацеў сказаць, што першая публікацыя моя была ў «Чырвонай змене». У той час галоўным рэдактарам быў цудоўны чалавек, вось он зараз узначальвае Саюз пісьменнікаў Беларусі Алесь Миколаевич Карлюкевич. Ну, я тады яму прынёс, і он паглядзеў, ну, конечно, кажа, мы іх абавязкова надрукуем. Ну, і вось так з гэтай лёгкай рукі Алеся ўжо мае вершы сталі бачыць і іншыя людзі. Вы расказалі, што праца ваша была ў цяжкія гады якраз у 86-м, у 90-е. Вось такія перыяды якіх-то грамадскіх стварэнняў паўплывалі на вашу творчасць вось у свой час? Конечно же, як казалі в старажытным Рыме, што часы меняются, і мы меняемся вось разам з імі. Я уже не стаў говорить там по латыні, но это не патрэбна. Конечно, я сам асабіста стареў, новое там для сябе вызначаў. Ну, а што вось там тычыцца, скажем так, змены, ну, не то, што, можа, эпох, но у часы там злому там было Савецкага Саюза і вось і стварэння нашай незалежнай краіны. Конечно, тады былі такія цікавыя працэсы, но але вось яны адбыліся, ну і зараз мы ўжо павінны, кажуць, шанаваць то, што мы маем. І тэматыка ў гэтыя часы вось змянялася у вашай творчасці? Ну, не. Я, зноў-такі, я пісаў тое, што мяне вось, ну, цікавіла ў той час. Ну, можа, тады быў маладзейшы, можа, больш пісаў пра каханне. Пачуцці ўсё ж такі пераважалі, так? Ну, так, так. Можа, штосьці пачытаеце нам з гэтага? Жаночыя вочы, яны не сурочаць, святло іх кахання, паходня ўначы. Жаночыя вочы, угледзіш не збочыш, яны не адпусцяць, хоць плач, хоць маўчы. Жаночыя рукі, салодкія мукі, ад іх дакранання хвалюецца кроў. Жаночыя рукі, таемныя гукі, іх дотык замесціць мільён палкіх слоў. Жаночыя ночы, паклічуць пакрочыш, іх моц прыцягнення заведама ў чым. Жаночыя ночы да шчасця ахвочы, з нагоды важнейшых у свеце прычын. Жаночыя ласкі, усходнія казкі, пяшчоты кахання, трыумф пачуцця. Жаночыя ласкі, жаданыя пасткі, у якія трапляю, паклічу жыцця. Дзіўны верш, дзякую вам вялікі. Генрых Мне вельмі Францевич, прыемна, што вам спадабалася. як пішаце свае вершы? Як гэта здараецца, раскажыце? Ведаеце, гэта насамрэч такое, ну, пытанне, ну, не то, што складанае, но мне здаецца, што оно такое, ну, вельмі важнае для ўсіх і паэтаў, і празаікаў, хто займаецца творчасцю. У мяне ёсць такія вось 3 жалезныя правілы. Пісаць толькі тое, што цябе хвалюе. Другое, з чым можна паспрачацца, хто можа там з крытыкаў паспрачацца, ну, вось некаторыя
скажем, крытыкі лічаць, што мае вершы, яны трохі, у іх ёсць такія элементы дыдактыкі, што, такое навучанне, павучанне. Мне здаецца, без гэтага рэфлексіі там нешта такое пісаць. Конечно, і гэта магчыма. Все-таки, як калісьці пісаў Александр Сергеевич Пушкін, што сказка ложь, да ў них намёк, добрым молодцам урок. Все-таки, нешта як, калі там чытач, там, ці слухач пачуе некі верш, дык, штосьці трэба, што, каб яго нешта засталося. І трэці мой прынцып – пісаць не проста, наколькі гэта магчыма, але не прасцей. Карацей кажучы, не трэба там штучна ускладняць вершы. Наадварот, іх трэба пісаць, каб звычайны чытач зразумеў, і тады будзе ўсё у парадку. Але, канешне, пісаць настолькі проста, наколькі гэта магчыма, але не прасцей. А колькі твораў у вас на сённяшні момант ёсць у вашай калекцыі? Есть каля 1000. І гэта... Вершы, сонеты, есть паэмы. Я што хочу сказаць, што вершы як я пішу, дык мне здаецца, што покуль ён у мяне не атрымаецца, я кажу, там, і не зайграе у сябе фарбамі, я его ніколі там, каб ён быў такі, прахады, няхай свае будзе там для калекцыі, там, ці што. Не, я так, ніколі такого нават і блізка так, не раблю. Чаму, можа, так я і люблю пісаць сонеты, што 14 радкоў, там, па 2 катрэны і па 2 атэрцыі, так, калі сказаць, прасцей, дык это 4 слупкі такія, толькі у першых 2, там, 4 радкі, там, у 2 астатніх па 3 радкі, ты не менш, гэта вже та колькасць, скажем, радкоў, слоў, якое ты можаш, нешта напісаць. І я яшчэ, сказаць, могу, на кірунку тое, што у мяне нема вершаў, якіх, скажем, ёсць меней, чым 3 слупкі. Это 12 радкоў. У які момант вы скончылі з навукай і на ўсю моц адчынілі ў сябе творца, паэта, пісьменніка і займаецеся толькі гэтым? Виктория, я не могу сказать, что я, скажем так, я, кажусь, на 100% закончил с наукой. Конечно, я зараз не пишу там науковые артикулы, но я все-таки читаю тыя самые же науковые артикулы на тыя темы, якія мяне цікавяць. Немагчыма отказаться от того, чему присвятил все свое профессійное жыццё. Неяк трэба, каб такія цікавасці ішлі поруч. Хіба тады ўжо, як я пайшоў у адстаўку дзяржаўнага служачага па поўнай выслузе гадоў. Тады, конечно, ўжо з'явілася болей часу чытаць, што, кажуць, людзі да мяне напісалі, бо не толькі трэба пісаць, а трэба, я лічу, каб пісьменнік быў такі цікавы для чытачоў. Ён павінен першую чаргу шмат чытаць, а потым ужо, скажем, ужо ад прачытанага, там, ад убачанага, ад пачутага выдаваць свае рэфлексіі і ўжо потым пісаць свае творы. Вы сталі ў саюзе пісьменнікаў Беларусі удзельнічаць, яе членам сталі. Як гэта здарылася? У мяне ўжо былі 2 кніжкі паэтычныя. І я ўжо, кажуць, меў на гэта поўнае права для вступлення. І я так добра памятаю, як там на самім паседжанні, так я памятаю, што ў мяне ў той час старшыня Саюза пісьменнікаў Беларусі Мікалай Іванович Чаплынец запытаўся, а дзе ж ты раней быў? Так ты, можа, пераходзіш там, і нават і не ведаў, што быў яшчэ адзін саюз. Ты, можа, з таго саюза у нас пераходзіш, я говорю, я в ніякім саюзе не быў. І все, і, короче, это быў пачатак 15-го года. Ужо больш за 10 гадоў вы у саюзе пісьменнікаў. Змянілася штосьці ў вашым асабістым адчуванні ад вашага такога новага статусу? Я бы так уже вельмі не сказаў. Справа тым, што у тыя часы, як я там яшчэ займаўся не толькі з паэтычнымі справамі, я ж таксама шмат часу контактаваў з вядомымі нашымі беларускімі паэтамі. Я контактаваў з тымі, хто для мяне быў цікавы. Такія, скажем, людзі, як Геннадзь Петрович Пашкоў. На жаль, што ён ужо пайшоў з жыцця. Яшчэ магу згадаць Казіміра Вікенцевіча Камейшу. І насамрэч, даволі шмат цікавых людзей у нас, паэтаў, якія аплённа працуюць. Дык я з імі меў такія, скажем так, контакты, стасункі. І потым, конечно, там уже, як ужо вступіў, сталі больш запрашаць там на нейкія вечарыны, там, на, скажем, там, такія імпрэзы. Я ведаю, што у гэтым годзе, у 26-м, вы 2 разы выступалі перад нашымі белцізаўцамі на Дні роднай мовы і на свяце, прызначаным Дню гумару. Чаму для вас цікава да нас прыходзіць, і ці адрозніваюцца як-то белцізаўцы ад усіх іншых? Насамрэч, вельмі цікавая аўдыторыя, вельмі адчуваецца, што это такое, кажуць, ад тонкай душевнай арганізацыі, скажем. Конечно же, аўдыторыя цікавая і прыемна сярод такіх людзей выступаць. І ввогуле, калі ёсць у людзей праблемы
праблемы здароўя жыцці, ну дык як такіх людзей не падтрымаць, не прыйсці, не расказаць гэта, ну это зноў такі это всем. Так што як мяне будуць запрашаць, я буду прыходзіць і з вялікім задавальненнем гэта заўсёды рабіць. Так што я адкрыты для вашых запрашэнняў. Генрых Францевич, а як вы лічыце, у якой форме больш можна папулярызаваць творчасць пісьменніка? Калі вершы ці творы часта выдаюцца ў перыёдыцы, ці калі ўсё ж такі выпускаецца зборнік? Виктория, мне так падаецца, што адно другому не перашкаджае. Это такія два такіх шляхі, такіх накірункі, іх трэба выкарыстоўваць. Ну, іншая справа, што, ну, як мне здаецца, што, скажем, ось у перыёдыцы там працуюць, ну, таксама, ну, вельмі цікавыя людзі, паэты. Рэдакцыя выбірае там тых аўтараў і тыя самыя вершы, якія, вось, насамрэч там цікавы будуць. Ну, конечно, ну, перыёдыка это вельмі важна. Ну, это ж можа быць, ну, і часопісы, так званыя тоўстыя, ну, літаратура і мастацтва, штотыднёвік, ну, і іншыя ж ёсць часопісы і газеты. Ну, конечно, кніга это падзея, такія вось адчуванні, насамрэч такая вось ад падзея ад руку, калі быў надрукаваны мой аўтарэферат кандыдацкай дысертацыі. Там, ну, тады ж, ну, вось, калі там ты абараняеш дысертацыю, то трэба было напісаць, ну, менавіта дысертацыю і потым аўтарэферат дысертацыі. То есть это такая, ну, скажем, выцяжка такая, там, где там на сторонок 20 з дысертацыі, ну, і вось е быў тыраж там 100 экземпляраў, ну, і вось яны, ну, там расходзілись там, ну, по всім там, ну, установам, бібліятэкам, тады Савецкага Саюза там, ну, і такім, ну... Гэта яшчэ да зборнікаў, ну, конечно, да твораў... конечно. Ну, это ж было 28 год. І вось такія, ну, як кажуть, ну, вось першае ўражанне там, як кажуть, там, ну, першае каханне, там, першы пацалунак, яны такія самыя, ну, моцныя, правда? Так што вось, ну, калі ўжо так, ну, казаць ўжо пра выданне там чагосьці, дык вось мне самыя моцныя ўражанні гэта былі, так я ўжо атрымаў аўтарэферат, і ўжо ён там пайшоў па ўсяму Савецкаму Саюзу. Добра, вось сёння што хочацца вам прачытаць, спець? Виктория, вы уже сказали, что у гэтым годзе вышлі две мои паэтычныя кніжкі. «Час вяроўкай не прывяжаш». Это такая вось паэтычная кніжка, якая утрымлівае цалкам гумарыстычныя вершы. Новы накірунак, мне здаецца, так? Ну, ведаеце, што... У вашай творчасці. Не, ну, ён такі, бо, можа, там толькі што так уже аддзельна, ну, не было такой вось паэтычнай кніжкі. А так, ва ўсіх маіх паэтычных кніжках гумарыстычныя вершы яны прысутнічаюць. Ну, а тут я уже постараўся, каб ужо былі вось толькі гэтыя... Канцэнтраваны такі. Ну, так ёсць. Так што вось час вяроўкай не прывяжаш. На выданне 4 чвэрці. Асоба падзяка Лільяне Фёдоровне Анцух, вось галоўнаму рэдактару гэтага выдавецтва. Ну, і у выдавецтве «Беларусь» выйшла кніжка «Мой светлы шлях». Укладальнікам гэтай кніжкі выступіў Віктор Шніп. Ну, это вядомы наш паэт і вельмі цікавы і прыемны чалавек. Так што, калі дазволіць, я вось пачытаю некалькі вершаў з той і ад другой кніжкі. Самы першы верш з кніжкі «Час вяроўкай не прывяжаш». Ён называецца «Жыццёвыя перамены». Ёсць многа розных парадоксаў, якія цяжка зразумець. І нават з досведам дарослым яны даступны ледзь-ледзь. Напрыклад, часта чуў парады, маўляў, вучыся і працуй. На гулі розныя і звады, дарэмна часу не марнуй. Мацуй заможнасць і багацце. Так людзі все цяпер жывуць. І ўрэшце гэтак знойдзеш шчасце. А вечарыны не ўцякуць, ды і памылкова павучалі. І ўцяміць гэта найгорш, бо вечарыны дзесь прапалі, а працы стала значна больш. Я з'яўляюся вельмі такім, ну, аматарам са стажам, балельшчыкам усялякіх там, ну, спаборніцтваў футбола, хакея, баскетбола, да і ўвогуле, ну, можна такі, можна нават сказаць, што усеядны. Ну, дык вось. І зноў на свяце нас няма кантынентальнага футбола, дзе гульня ў ярасных размах, ды баль заўзятараў весёлых. Былі ж часы, калі наш клуб гуляў ва ўсіх прэстыжных кубках. Цяпер «Дынама» гэты шлюб магчымы з кубкам толькі ў думках. Ці то з гульцамі ў нас не так, куды іх дзелася майстэрства, ці з трэнерамі поўны швах, неўменне горачым калецтва. Дзе тое выйсце, што рабіць, каб наш футбол людзей пацешыў, каб зноў камандам нашым быць у свеце між дружын найлепшых. Адказу слушнага няма. У мяне пакуль на запыт гэты, бо не жадаў бы все ж дарма смяшыць балельшчыкаў планеты. Вось такі, таксама, можа, трохі, можа, такі, ну, не то, што злы, но я вось прачытаю, а тады скажаце. Добра. Калі паэта жаба душыць, тады гатовы ён на ўсё. Найперш
ахвяры ўвесці ў вушы, сваё хлыслівае ныццё. Здавалася, чаго бракуе? Жыві, кахай, сталей твары. Нашчадкі потым абмяркуюць усіх. Навошта да пары? Ды не, патрэбна ўсё ж не славіць. Таго, якога ранш хваліў, ярлык бязлітасны прыладзіць, хоць той яго не заслужыў. Але ж у чым карысць паэту? Пытанне рубам паўстае. Здаецца мне, што ён у гэтым хавае комплексы свае. Так і ёсць. І не толькі з паэтамі. На жаль, ну, але так. Ну, вось я тут пачытаў 3 вершы з кніжкі «Час вяроўкай не прывяжаш». Ну, вось зараз пачытаю некалькі вершаў са зборніка «Мой светлы шлях». Ну, вось зноў-такі першага верша, які тут размешчаны. Верш называецца «Хваліце каханых». Хваліце заўсёды каханых, па справе і проста не ўрокам, адметна і самааддана, з імпэтам і сэнсам глыбокім. Хваліце, калі яны поруч, хадою неспешнаю крочыць, тады слоў заздрознікаў горыч не сможа каханне сурочыць. Хваліце каханых у думках, калі яны дзесьці ў дарозе, каб потым абдымкамі зноўку сустрэць іх на хатнім парозе. Хваліце, і будзе вам шчасце. Я ведаю гэта дакладна. Каханне мінае на пасці, яно па хвальбам падуладна. Яшчэ адзін верш. Без сур'ёзнай на тое прычыны, каб душу не ахутала злом, не наведвайце болей мясціны, дзе каханне пайшло вас на злом, не дадуць вам адказу бярозы, што калісь вас люлялі лісцём, і галінкі вам будуць як слёзы над мінулым убездань жыццём. Што прайшло? Больш не будзе ніколі. Юны год а ніяк не вернуць. Да шчымлівых на рэчкай тополяў зноўку пары другія прыйдуць. І наогул, не трэба імкнуцца, аднавіць гэты змедлівы свет, лепш у думках жывых азірнуцца на свой шлях і пакінуты след. Вельмі вобразныя вось вершы ў вас. Ці вобразнасць была такая заўсёды? Думаю, што так. Зноў-такі, можа так уже, вось паддаўся вашым эпітэтам, што патрабаваў мне сябе хваліць вельмі, неёмка, скажем так, прама. Але мне здаецца, што все-таки тая вобразнасць, калі яна ёсць, нарадзілася з тых далёкіх юнацкіх часоў, бо ў нас, насамрэч, вельмі такое цікавае мястэчка з пункту гледжання таго, што у нас вельмі такая цікавая і вельмі такая, адметная мова. Гэта ніякім разе там не трасянка, але гэта такі мікс такой, скажем, вось, рускай, беларускай, польскай, літоўскай і, можа, нават і габрэйскай мовы дзесьці там штосьці, калі там, там справа тычыцца там каких там, жартаў там ці чагосьці. І вось гэта такое ўсё разам, кажуць, калі гэта ўсё, я кажуць, кладзецца на такую, творчае жаданні, дык гэта і, так і вось і мне дапамагала. Вось, калі вы мне дазволіце, я пачытаю яшчэ вось адзін верш з вянка сонетаў «Маё юнацтва». Маё мястэчка, мой радзінны стан, прайшлі як сон, юнацкія там леты, і толькі ў памяці салодкі зман, дазвання недасяжная планета. Мне часто снятся школьные часы, таемный шпиль драўлянага касцёла, сяброў выявы, блізкія галасы, пасля на сэрцы і душы вясёла. Няўмольны час, бяжы за года в год, падзей і справа вечны карагод, жыццё маё спамінамі сагрэта, сярод якіх мясціна новы двор, сумлення, веры, шчырасці дазор, зямны выток для боскага сонета. Дзякуй вялікі. Генрых Францавіч, вось прыйшоў час завяршаць нашу перадачу, але вельмі хочацца паслухаць у вашым выкананні якую-небудзь добрую цудоўную песню. Калі вы дазволіце, так я магу нават і 2. Давайте. І вось, што яшчэ хацеў бы сказаць, я вось з задавальненнем пішу свае аўтарскія песні. Напісаць добрую песню – гэта, з майго пункту гледжання, шмат складаней, чым вось толькі напісаць асобны верш, бо трэба, каб была вельмі добрая, цікавая мелодыя, каб яна заставалася ў памяці тых, хто эту песню пачуе. Вось. І да мелодыі я адношуся вельмі, так скажам, старанна, бо ў свой час я, калі вось быў студэнтам, калі быў аспірантам, я іграў у так званых вакальна-інструментальных ансамблях, тады гэта было вельмі модна і цікава з пункту гледжання вольнага часу. І, канешне ж, мы тады ігралі такія мелодыі, якія былі такія на слыху, якія былі самыя папулярныя, якія былі прыгожыя. І мне таксама вось хочацца, каб мои песні былі таксама запамінальныя мелодыі. І калі ўжо атрымалася добрая песня, дык павінен быць такі добры сімбіоз вось некепскіх слоў і прыгожая запамінальная мелодыя. І мне падаецца, што у мне гэта атрымоўваецца. Песен у мне, скажу, не так шмат, але все яны, з майго пункту гледжання, маюць права на жыццё. І вось першая песня, якую я зараз хацеў бы выканаць, гэта песня «Вальс маладых».
Сёння вы счастливые сполна. Шлюб злучился женой вас одною, наливай до дна сват гостям вина. За кохание светлое, святое, наливай до дна сват гостям вина. За кохание моцное, живое, назавжди, веру я, воз'єднала сім'я. Хоть покуль что вам трохи не звикла, хай гучить гэты вальс добрым знаком для вас, что семья ваша сёння узникла. Хай гучить гэты вальс добрым знаком для вас, что семья ваша сёння узникла. Вас ніхто не зможе разлучить, ёй ближей нема себе нікого. Дзюны вальс звучить, дума крой і мчить. Вы ж теперь зарученные Богом. Дзюны вальс звучить, дума крой і мчить. Вы ж теперь зарученные Богом. Назавжди, веру я, воз'єднала сім'я. Хоть покуль что вам трохи не звикла, хай гучить гэты вальс добрым знаком для вас, что семья ваша сёння узникла. Хай гучить гэты вальс добрым знаком для вас, что семья ваша сёння узникла. Хай гучить гэты вальс добрым знаком для вас, что семья ваша сёння узникла. Ну, вось час нашай размовы прыходзіць да завяршэння. У нас на моей малой радзіме кажуць, што няма такой кампаніі, якая бы сыходзілася, і няма такой кампаніі, якая бы разыходзілася. Так што, ну, на жаль, Вікторыя, мне придется з вами, ну, развітацца. Спадзяюся, што яшчэ будуць у нас нашыя сустрэчы, правда? Абавязкова. Ну, вось, ну і на заканчэнне менавіта сённяшняй нашай сустрэчы я хацеў бы праспяваць зноў-такі сваю, на гэты раз гумарыстычную песню. Она называется «Мроя». Мне без себе турма, ці можа нават горай, шчасця на грош няма, а цяжкіх думак мура, цалкам другі расклад, як мы абое разом справы ідуць на лад, і дабрабыць адразу. Мроя, ты зорка ў небе, мроя, мроя, нібы ў раю з табою, мроя, ніткай навек жывою, нібы карась з вадою, злучаны ты і я. Мроя, ласковою такою, спів солов'я зимою, чує душа моя. Ведаю зрешти я, як ти мене кохаєш, кожний день спокваля,
думки мои читаешь, любая, будь со мной. Жить без тебя не варто, снится мне облик твой, ночью глухою парта. Мроя, ты зорка в небе, мроя, мроя, ніби у раю з тобою, мроя, ниткой навек живою, ніби карась з водою, злучені ти і я. Мроя, з ласковою такою, спів солов'я зимою, чує душа моя. Генрых Францевич, дзякуй вялікі, што сёння прыйшлі да нас, расказалі пра сябе, вельмі было прыемна з вамі пазнаёміцца і мне асабіста, і ўсім нашым слухачам. Чакаем новых сустрэч з вамі і, канешне, творчых вам поспехаў у вашым жыцці. Шчыра дзякую, будзем, як кажуць, старацца, каб усё так з Божай дапамогай і было. Дзякую.